початку года лясные господарки региона реализовали около 12 тысяч кубов дров. Попыт сярод насельництва и предприемства на гэты вид палива застается на узроўні минулого года. Нарыхтовкай дров на зиму займаются все 11 лясгасов Прынёмання. Пік попыту насельніцтва пачынаецца з ліпеня і працягваецца да пачатку халадоў. Грамадзянамі набываюцца калодкі, але больш паленаў. Як азначылі спецыялісты, аб'ём нарыхтаванай на сезон драўніны цалкам дазваляе задаволіць патрэбы рэгіёна. Традыцыйна пераважае зацікаўленасць у лісцяных пародах, асабліва любяць тапіць печы гродзенцы бярозай. Рэалізуюцца іншыя пароды дрэў. Да прыкладу, толькі ў гродзенскім лясніцтве штотыдзень нарыхтоўваецца каля 300 кубоў драўніны. Граждане непосредственно должны обращаться в лесничество, заключать договора в дальнейшем, чтобы мы могли в ближайшее время связаться с ними и сообщить, что дрова могут быть привезены потребителю. Ну, это, как правило, с доставкой. Если люди сами желают взять дрова из лесу, ну, тогда тут тоже процедура похожая, тоже договор. Тоже говорят день, время, которое хотят забрать дрова. Ну и выезжает специалист на место, производит обмер и отпуск древесины, то есть дров.